Шановныя сябры, мы рады зноў сустрэцца з вами і працягнуць наша гістарычнае падарожжа. Сёння мы адкрываем другую старонку нашага аповеда. Мы раскажам пра гісторыю маладзечна 19 пачатку 20 стагоддзя. Мы ўспомнім легендарны начлег Напалеона Банапарта ў маладзечанскім замку. Пакажам, якім было мястэчка пасля бурнага 1812 года, і прасочым лёс маладзечна да рыжскай дамовы 1921 года, калі маладзечна стала ўжо часткай міжваеннай Польшчы. Подписывайтесь на канал Вольга Яноўская. Спасылка на наш канал будзе ў апісанні да гэтага відэа. Ставьте падабайкі і пішыце свае меркаванні. Нам важна чуць ваш голас. Добрый день, поважанные сябры. Протягиваем нашу лекцию про город Молодечно. У 1812 году, подчас отступления из Москвы, Наполеон Бонапарт спыніўся ў Маладзечні ў палацы Агенскіх. Тут ён прадыктаваў свой апошні 29-й бюлетень, у якім склаў сябе паўнамоцтвы галоўнакамандуючага. Начаваў і каля ложка, дзе спаў, пакінуў надпіс алоўкам «Наполеон першы». Праз некалькі тыдняў у тым жа пакоі начаваў Кутузаў і дапісаў да аўтографа Наполеона па-французску перакладзе «і апошні». І атрымалася Наполеон першы і апошні. 22-23 лістапада 1812 года у Маладзечне рускія авангарды генералаў Чапліца, Ярмолава і казакаў Платава атакавалі ар'ергард маршала Віктора і атрымалі перамогу. У палон было ўзята каля 2500 французскіх салдат і афіцераў, захоплена 24 гарматы. Маладзечанскі бой быў такой вялікай бітвай, апошняй вялікай бітвай кампаніі 1812 года. Недалёка ад Маладзечна, побач з дарогай на Вілейку, устаноўлены помнік ахвярам айчыннай вайны 1812 года. Вы тут бачыце на гэтым фота гэты помнік. Страты ў вайне 1812 года былі велізарныя. Замак напалову быў разбураны, больш не аднаўляўся. Мястэчка Маладзечна было спалена. Насельніцтва скарацілася амаль удвая. Пасля вайны 1812 года вучылішча з Маладзечанскага замка было пераведзена ў будынак кляштара трынітарыяў. Мы вам паказвалі гэты кляштар, у якім выглядзе ён зараз у Маладзечні захаваўся у першай частцы нашага аповеду пра горад. У 1831 годзе манастыр трынітарыяў быў зачынены, а на аснове вучылішча ў 1832 годзе была адкрыта прагімназія пяцікласная, якая дзейнічала да 1857 года. У 1814 годзе памёр Францішак Ксаверы Агінскі, і ён быў пахаваны ў Маладзечні. Мы знайшлі аб гэтым звесткі. І ўладальнікам маёнтка стаў яго пляменнік, вядомы кампазітар Міхал Клеафас Агінскі. Гады яго жыцця 1765-1833. Ён быў падскарб'ем літоўскім, сенатарам Расійскай імперыі і, як я ўжо вам сказала, што ён быў вядомым кампазітарам, і самы вядомы яго твор гэта паланез Агінскага. Але ён пісаў, не памятаю, можа быць, 20 паланезаў. Ну, дужа. Імя Міхала Клеафаса Агінскага сёння носіць музычны каледж у горадзе Маладзечне. І перад гэтым музычным каледжам стаіць помнік Міхалу Клеафасу Агінскаму. Гэты помнік быў створаны скульптарам Валерыем Янушкевічам і устаноўлены ў 2001 годзе. У 1830 годзе пачалося так званае лістападаўскае паўстанне. І многія жыхары Маладзечна далучыліся да барацьбы за аднаўленне незалежнасці. У 1831 годзе ў раёне Маладзечна дзейнічаў паўстанскі атрад пад камандаваннем Гецевіча і Валатковіча. Многія з яго ўдзельнікаў былі вучнямі мясцовай школы.
про якую мы рассказывали. Ректор школы Дульский оказывал повстанцам падтрымку. Менавіта пасля падаўлення гэтага паўстання кляштар Тринитарию у Маладзечні быў зачынены. Пасля смерти Михаила Клеофаса Агинского яго сям'я апынулася ў даўгах, і маёнтак Маладзечна быў прададзены і часткова падзелены паміж Яном Константином Тышкевичем, Адамом Лопатинским. Пазней яго спадчынніцай была Аліна Незабытоўская і іншымі. До 1861 года маёнтак Маладзечна з фальваркамі ў вілейскім павеце належаў памешчыку Тышкевичу. У маёнтку налічвалася тады 210 прыгонных сялян мужчынскага полу і 65 двароў. А па перапісе 1861 года у мястэчку Маладзечна налічвалася 746 чалавек. Колькі з іх было яўрэяў, пакуль невядома нам. Многія вучні былой прагімназіі, пяцікласнай, пра якую раней расказалі, прынялі ўдзел у паўстанні 1863 года. Таму, каб узмацніць рускі дух на базе было у 1864 годзе на базе былой пяцікласнай прагімназіі улады царскія адкрылі семінарыю для падрыхтоўкі вясковых настаўнікаў праваслаўнай веры. Таксама ў 1867-1871 годах была пабудавана ў Маладзечні Свято-Покровская царква, якая захавалася да сёння. Это помнік архітэктуры рэтроспектыўна-рускага стыля. Непадалёку ад яе, на рагу плошчы Віленскай вуліцы, знаходзілася сінагога. І тут мы так на гэтых ілюстрацыях бачым сінагогу, але гэта так падобна на стары такі фотаздымак, можа быць нават малюнак. Тут знізу мы бачым Свято-Покровскую царкву, яна і зараз знаходзіцца на старой плошчы і дзейнічае і ў выдатным стане. У 1873 годзе была пабудавана Лібава-Роменская чыгунка, і у Маладзечні адкрылі чыгуначную станцыю. Гэта ажывіла эканамічнае жыццё мястэчка і прывяло да пасялення ў ім новых жыхароў. 14 студзеня 1873 года, тады станцыя была драўляная, з яе адправіўся першы цягнік. Потым Маладзечна хутка ператварылася ў важны чыгуначны вузел, і ім пачало імкліва расці. І тут мы бачым на гэтай мапе, мы спецыяльна абвялі такім колам чырвонага колеру, так, то, где была Маладзечна. Тут падкрэслена станцыя Маладзечна, а тут быў стаў развівацца горад, а там крыжыкам та царква, аб якой мы гаварылі. І тут знаходзіцца стары горад, там, дзе месціўся стары горад. А толькі потым ён уже пайшоў на поўдзень, так? Да. На 1884 год у мястэчку Маладзечна налічвалася 1332 жыхары. 629 мужчин і 703 жанчыны. На большасць складалі насельніцтва яўрэі. У мястэчку тады дзейнічалі две царквы. Яўрэйскі малітоўны дом, народная школа, тая семінарія для насельскіх настаўнікаў, паліцэйскае ўпраўленне, камора міровага суддзі. Па перапісу 1897 года насельніцтва вырасла да амаль 2400 чалавек.
акрамя рамесных, швейных, кравецкіх, абутковых майстэрняў з'явіліся чыгуначныя майстэрні, спиртзавод, дзейнічаў паравы млын Добравольскага. На поўдзень ад чыгункі пачаў фарміравацца новы жылы раён, які на сёння стаў цэнтрам горада. Мы показывали на мапе там, дзе гэты фарміраваўся новы жылы раён. І тут для ілюстрацыі вы бачыце такія фота, сучасныя фота домікаў, якія захаваліся на старой плошчы. Гэта былыя яўрэйскія домікі. У пачатку 20-го стагоддзя праз Маладзечна прайшла яшчэ адна чыгунка. Это лінія з Балаго на Седльцы, якая злучала важныя рэгіёны. І Маладзечна стаў важным чыгуначным вузлом. У 1907 годзе быў зведзены будынак вакзала ў стылі мадэрн, які захаваўся да сённяшняга часу. Недавно быў адрэстаўраваны. Ну так, мы бачым тут фото 2026 года і наверсе мы бачым фото 1910 года да параўнання. Ну, амаль падобна. Можа быць, трошку падобна. Хацелася б, каб быў такі самы аўтэнтычны, але ну, падобна. З пачаткам Першай сусветнай вайны у Маладзечні размясціліся шматлікія ваенныя аб'екты. Шпіталі, палявыя пекарні, побач быў аэрадром, аптэкі, стайні. У будынку настаўніцкай семінарыі месціўся тады штаб 10-й арміі Заходняга фронта. Некаторы час у горадзе дыслацыраваўся жаночы ударны батальён пад камандаваннем Бачкаровай. Было такое падраздзяленне ў расійскай арміі. У 1915 годзе казакі расійскай арміі учинілі у Маладзечні яўрэйскі пагром. 7 лістапада 1917 года уладу у Маладзечні захапілі бальшавікі. І 11 лістапада яны ўтварылі военно-рэвалюцыйны камітэт і армейскі савет 10-й арміі, якія размясціліся ў будынку спиртзавода. Вось, мы бачым, пазней была друкарная перамога тут. Так, мы бачым яшчэ шыльдачку, на якой напісана, што ў гэтым будынку быў военно-рэвалюцыйны камітэт, і гэты будынак знаходзіцца побач з чыгуначным вакзалам недалёка. 4 ліпеня 1919 года Маладзечна занялі войскі генерала Станіслава Шаптыцкага. Пачалася так званая польска-савецкая вайна. Падчас контрнаступа Чырвонай арміі горад ненадоўга перайшоў пад кантроль саветаў, але 12 кастрычніка 1920 года зноў быў заняты польскімі войскамі. Рыжская дамова 1921 года замацавала новую мяжу, і Маладзечна апынулася пад польскай юрысдыкцыяй, дзе існавала як цэнтр сельскай гміны Вілейскага павета Навагрудскага ваяводства. І на гэтым мы другую частку нашага апавядання пра горад Маладзечна таксама скончым. Дзякуем, шаноўныя сябры, вам за ўвагу. Мы таксама дзякуем нашаму аўтару і навуковаму кансультанту Міхалу Несцяровічу за падрыхтоўку гістарычнага нарыса пра горад Маладзечна. Яшчэ хочам выразіць удзячнасць нашым валанцёрам за тое, што яны дапамагаюць нам знайсці цудоўныя фатаграфіі і ілюстрацыі да нашых відэалекцый. Запрашаем усіх аматараў гісторыі Беларусі далучыцца да нашай каманды, каб разам адкрываць, захоўваць, папулярызаваць нашу спадчыну. Мы гэта гісторыка-культурная грамадская ініцыятыва «Беларусь. Скрыжаванне часоў». Вы бачыце спасылку на наш сайт «Забытыя старонкі гісторыі». Да хуткай сустрэчы!